За рулём Джон Дзіра Вадзім Ахрамчук ужо 11 гадоў. Пра стан тэхнікі дбае добра, таму упэўнены, у полі яго трактар не падвядзе. Бывают нюансы, поломки, не без этого. Все-таки возраст техники тоже. Так, не подводит. Гатоўнасць тэхнікі – адзін з важнейшых фактараў паспяховай пасяўной. Жалезныя коні павінны працаваць надзейна. Ужо праз некалькі тыдняў гэтая тэхніка выйдзе ў палі. Выпрабоўваць на надзейнасць яе будзе самы сур'ёзны экзаменатар – пасяўная кампанія. Ну а пакуль тэхніцы належыць атрымаць допуск да палявых іспытаў. Задний свет. Дворник. Інспектары дзяржтэхнагляду сумесна з супрацоўнікамі дзяржаўтаінспекцыі звяртаюць увагу літаральна на ўсё, пачынаючы ад знешняга выгляду трактароў і завяршаючы спраўнасцю машынных сістэм. Тормозная система, стояночный тормоз, световая сигнализация, маячки проблесковые тоже в обязательном порядке. Ну и наличие огнетушителей, аптечек, знаков аварийной остановки. То есть то, что требуется правилами дорожного движения. Также проверяется, значит, наличие документации необходимой, водительское удостоверение, чтобы не было, так сказать, просрочено водительское удостоверение, а также чтобы водители не были лишены права управления. З гэтага года больш сур'ёзная ўвага надаецца наяўнасці проблескавых маячкоў і святлоадбівальных элементаў, прычым на ўсёй тэхніцы, у тым ліку і прычэпнай. В связи с произошедшими в прошлом году тяжелыми, с большими жертвами, наездами на технику сельскохозяйственную, сейчас обращается внимание на наличие световозвращающих элементов на всех прицепных машинах. Это тоже будет проявляться требования по подготовке к полевым работам плугов, сеялок и других сельскохозяйственных машин. При выходе из ремонта это комиссии по приемке на это обязательно обращают внимание. У прадпрыемстве «Агратурна» з 25 адзінак тэхнікі 21 тэхагляд прайшла з першага разу. Да яе падрыхтоўкі тут падышлі сур'ёзна. На рамонт трактароў затрацілі 8 тысяч рублёў, а каб зрабіць яго таннейшым, работы выконвалі самастойна. Как показали предыдущие годы, в райагросервисе, получается, дорогостоящие ремонты. Решили в этом году сделать сами, вопросов пока не было. Все отремонтировали. У прадпрыемстве «Вазнясенскі» рамонт тэхнікі таксама вядуць сваімі сіламі. Тэхагляд у гаспадарцы чакаюць на наступны дзень. Тое, што ён пройдзе паспяхова, тут не сумняваюцца. Практычна ўсе 26 трактароў гаспадарка падрыхтавала. Арганізавалі і медкамісію механізатараў. У вобласці да тэхагляду далучыліся ўсе раёны. 20% тэхнікі на сённяшні дзень ужо агледжана. Міністэрствам сельскай гаспадаркі пастаўлена задача завяршыць тэхагляд да 1 красавіка, але ў вобласці мяркуюць падводзіць вынікі ўжо пасля 20 сакавіка. Людміла Салзна, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».